Обнимаю тебе я, мой сыне, до горашего сердца тулю, да крастишь нам на радость, краине, каб прославил ты нашу землю. Гэты радки у далеким 1943 годе Якуб Колас присвятил сыну Михасю, які справдзіў надзеі бацькі и не хаваўся за яго спиной, а ўсяго досягаў по жыцці сам. Перш за все, гэта для мяне быў дзядуля, з якім заўсёды было вельмі цікава. І калі ва ўспамінах ён пісаў пра свайго бацьку, што для мяне гэта быў звычайны чалавек, добры і клапатлівы, то для мяне дзядуля быў заўсёды чалавекам незвычайным. Міхась Константінавіч быў доктарам тэхнічных навук, мае 30 патэнтаў і вынаходніцтваў, за што быў узнагароджаны дзяржаўнай прэміяй. З'яўляўся майстрам спорту па стэндавай стральбе, а таксама пакінуў успаміны пра бацьку. Ужо пры ўваходзе ў музей наведвальнікі могуць пачуць, як сын Якуба Коласа чытае яго творы. Міхась Константінавіч – аўтар успамінаў пад бацькоўскім дахам, дзе ён вельмі падробна распавёў пра свайго бацьку, пра яго акружэнне, пра той час. Канешне, хто, як не сын, можа расказаць пра гэта. Міхась Константінавіч таксама ўкладальнік кнігі «Якуб Колас у думках, у сэрцах, у песнях», якая выйшла да 130 годзе. Паэты землякі Мікола Маляўка, Казімір Камейша, Яўген Хвалей паважалі Міхася Міцкевіча і прысвяцілі яму шэраг вершаў. Кожны наведальнік можа прыхапіць сабой твор, які Якуб Колас прысвяціў сыну. Згадваюць яго ў сваіх радках Генрык Далідовіч, Мікола Мятліцкі, а таксама Віктар Шніп, словамі з твора якога названа часовая экспазіцыя. Нават ва ўзросце за 90 гадоў яго была выдатная памяць, розум светлы. І ведаеце, з ім заўсёды было добра гаварыць на любую тэму. Ён ведаў паэзію, ведаў літаратуру, ведаў гісторыю Беларусі. Жывая энцыклапедыя нашай гісторыі. На выставе можна ўбачыць дакументы, кнігі, асабістыя рэчы Міхася Константінавіча, а таксама яго фотаапараты і фотаработы. У яго архіве 40 альбомаў са здымкамі мясцін Беларусі, калег пісьменнікаў у нефармальнай абстаноўцы, родзічаў і, вядома, бацькоў.